У ходе сустрэчы асаблівая ўвага новым праектам і ініцыятывам, якія плануецца рэалізаваць у бліжэйшы час. Таксама працягнецца праграма інвестыцый у развіццё маладзёжных адукацыйных праграм і культурных мерапрыемстваў, каб кожны малады чалавек мог рэалізаваць свой патэнцыял і ўнесці ўклад у росквіт Гомеля. Для нас это почетно, для нас это важно. И, конечно же, наша задача сделать теперь все, чтобы наша молодежь видела ту поддержку, которую оказывает государство, все инициативы, которые со стороны молодежи предложенные будут, они в обязательном порядке реализуются. Гомель упэўнена рухаецца да мэты стаць лепшай маладзёжнай сталіцай, горадам магчымасцяў, інавацый і актыўнага ўдзелу маладых людзей у жыцці грамадства. Адным з мерапрыемстваў, якое чакае гамельчан у бліжэйшы час, стане медыяфорум 2025. Маштабная падзея абяцае стаць пляцоўкай для абмену вопытам, прэзентацыі новых медыяпраектаў і ўмацавання сувязяў паміж маладымі спецыялістамі.